Чаму беларусы бухаюць? Ёсць праблемы. Калектыўная траўма. Беларусь знаходзіцца ў лідарах. Кукуха ездит. Психоз, Обалдеть. шизофрения. Доктор Сайков шарлатан. Выпіў раз, выпіў другі. Я в депрессии. Калі памрэ Лукашенко, Довольно радикально. ты не п'еш, у тебе ўсё добра. Фрустрация национального масштаба. Ну, хутчэй так. Гэта канал «Жыццё маліна», меня па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння мы працуем з Варшавы. Да нас з Эльблонгу у госцікі прыехаў доктар, псіхіатр, нарколог Уладзімір Пекерэль. Гэта інтэрв'ю пад кодавай назвай «Чаму беларусы бухаюць». І насамрэч у нас ёсць падставы для гэтага, таму што Беларусь сярод сусветных лідараў па смяротнасцю пасля ўжывання алкаголю. Таксама будуць пытанні пра дэпрэсію, моду на антыдэпрэсанты і, безумоўна, калектыўную траўму. Слава Украіне, жыве Беларусь, пачынаем глядзець, будзе вельмі і вельмі цікава. Я разумею, што это у тым ліку эмацыйна і сацыяльна-філасофскае пытанне. Але што будзе з краінай, у якой такая колькасць людзей прайшла праз турму, катаванні і змушаны ад'езд? Цяжка сказаць, што будзе з краінай, таму што мне падаецца, што будучыня краіны не на 100% прывязана да таго, да адчуванняў, да пачуццяў, да стану людзей, якія прайшлі праз гэтыя рэпрэсіі. Это залежыць яшчэ шмат такіх фактараў знешніх, ад там вайны Расіі з Украінай, ад таго, там, калі памрэ Лукашенко і калі гэта раней ці пазней атрымаецца, што будзе пасля таго, як ён памрэ, якія сілы будуць зацікаўлены. Тут вельмі шмат фактараў. Але на што дакладна рэпрэсіі ўплываюць, так это на стан людзей, вось, і на іх пачуццё, на іхні камфорт, на якасць жыцця. Ну і, безумоўна, я не ведаю, які павінны быць парушэнні логікі, каб сказаць, што рэпрэсіі да нечага пазітыўнага прыводзяць. Безумоўна, рэпрэсіі не могуць прывесці да нечага пазітыўнага, і гэта павялічвае колькасць страданняў у краіне, колькасць страданняў у людзей, і это не толькі тыя людзі, якія патрапілі непасрэдна пад самі рэпрэсіі, гэта яшчэ і блізкія тых людзей, і тыя, хто змушаны назіраць за тым, што адбываецца, і гэта адкладвае, безумоўна, негатыўны уплыў робіць на вялікую колькасць людзей. Калі сённяшняя Беларусь была чалавекам, вельмі фантазійнае пытанне, які б ты дыягназ ёй паставіў? Я думаю, што дэпрэсія, напэўна. Там прычым дэпрэсіі крыху розныя бываюць. Дэпрэсія бывае такая, якая звязаная з такім з'яўна негатыўнымі эмоцыямі, калі у чалавека плач, калі ён там в трывозе моцнай. А, напэўна, Беларусь – это такая дэпрэсія, якая завецца яшчэ апатычнай дэпрэсіяй, калі няма ні на што сіл, калі чалавек функцыянуе як аўтамат, быццам бы справляецца са сваімі там штодзённымі абавязкамі, можа там на працу хадзіць, але асалоды ад жыцця не атрымлівае. Гэта той кшталт дэпрэсіі, калі ты прасыпаешся ўжо стомленым? Так. Адзін з такіх прыкметаў, адна з такіх. Скажы мне, каласка, у чым розніца паміж трывожным разладам і дэпрэсіўным разладам? Гэта розныя гісторыі? Так, гэта розныя хваробы. Не ведаю, таму што гэта розныя хваробы, таму што розныя сімптомы. Што адбываецца з чалавекам, напрыклад, пры трывожным разладзе? З самога ўжо, з самой назвы разлада вынікае, што галоўным сімптомам трывожнага разладу з'яўляецца трывога. І пры гэтым не павінна быць нейкага такога значнага змяншэння настрою. То бок чалавек можа там і радавацца жыццю, і нейкую асалоду атрымліваць яго энергіі дастаткова, але трывога ў яго прысутнічае вялікую колькасць. І таксама трывожныя разлады ёсць розныя, ёсць генералізаваны трывожны разлад, калі большую частку часу да трывога прысутнічае, ёсць панічны разлад, калі чалавек можа, напрыклад, не быць вялікай трывогі на працягу дня у большую частку часу, але ў яго панічныя атакі прысутнічаюць, і гэта значна ўплывае на магчымасць яго функцыянавання. Але галоўная прыкмета трывожных разладаў – гэта трывога. Прыблізна в 20-21 у нас быў трывожны разлад, да? Мне не падаецца, што ў нас быў разлад.
У 2020 годзе, вось калі браць менавіта там пратэсты, калі актыўнасць была хутчэй, можа быць гіпаманія, так, можа быць... Ну, вось гэта незвычайны пад'ём энергіі, актыўнасці, сацыялізацыі, калі у чалавека там шмат ідэяў, менш стомленасці ён адчувае, больш эфектыўны. Это калі ты нечакана класны і крэатыўны, да? Так, але і пры этом застаешся яшчэ як бы эфектыўным, тому што калі маніякальны ўжо стан, тады чалавек губляе сваю эфектыўнасць. А тут як бы незвычайна падвышаны настрой, але яшчэ ў межах эфектыўнасці. Окей, дэпрэсіўны разлад – гэта калі абавязкова падае настрой, так? Так. І жаданне жыць. І, адпаведна, з гэтым функцыянальнасць. Не толькі настрой, ёсць яшчэ іншыя, напрыклад, сімптомы, такія як ангеданія. Гэта гублянне магчымасці атрымліваць асалоду ад такіх звычайных рэчаў, якія прыносілі асалоду. Ну, напрыклад, чалавеку футбол падабалася глядзець, он глядзеў, взяў за якую-нибудь там каманду, а тут он глядзіць на то, там, не ведаю, пераглядае найлепшыя галы, якія былі, і нічога не адчувае. Ну, глядзіць проста аўтаматычна это робіць. І там, напрыклад, чалавеку падабалася, там, не ведаю, мороженое з'есці, а есть і просто не адчувае ніякага смаку. Не, ну, калі ўжо морозіва не падабаецца, это торба зусім, мне падаецца. Окей, калі я скажу, што ёсць фрустрацыя нацыянальнага маштаба, гэта будзе занадта літаратурна? Ці фрустрацыя все ж таки не з'яўляецца нейкай характарыстыкай, не ведаю, дыагназам не з'яўляецца? Ну, фрустрацыя – это психічны стан, это не хвароба. Это частка дэпрэсія, так разумею? Не, ну, фрустрацыя – гэта стан, калі чалавек робіцца разгубленым, нейкі стымул такі, які ён не можа праасэнсаваць і нармальна на яго адрэдагаваць. Это фрустрацыя. Вось. Але гэта не дыягназ, это просто адзін з псіхічных працэсаў. А ён лекуецца как-то? Ну, прыходзіць ва фрустрацыі да цябе, ты яму што кажаш? Ну, я такімі катэгорыямі звычайна не разважаю. Просто фрустрацыя – это вельмі кароткатэрміновы такая з'ява. Ось чалавек нешта адчуў нейкую навіну і не ведае, як на яе рэагаваць. Яна абсалютна не супадае з ягонай карціны светапогляду. Вось это фрустрацыя. Яна прадоўжылася там 5 хвілін і скончылася. А калі гэта настрой доўгі, это ўжо дэпрэсія? Ну, калі настрой доўгі, то это, мы не кажам пра нейкую фрустрацыю, это ўжо нейкае іншае пытанне. Окей, давай зойдзем з другога боку да сацыяльнай сітуацыі. Калі людзі, ці чалавек канкрэтны, ні на кого не намяківаю, увесь час вяртаецца да 2020 года. Гэта таксама нейкая паталогія? Ну, гэта адна з прыкметаў траўмы і адна з прыкметаў посттравматычнага стрэсавага разладу. Вяртанне да нейкай падзеі, якая робіцца такім водораздзелам, якая дзеліць жыццё на да і пасля. І, безумоўна, калі чалавек вяртаецца ў думках, у словах, у сваіх дзеяннях да нейкай кропкі, то гэта сведчыць аб тым, што гэта вельмі значимая для чалавека момант. Мы часцяком выкарыстоўваем словазлучэнне калектыўная траўма. А гэта хвароба? Ну не, гэта не хвароба, гэта хутчэй сацыяльная з'ява, таму што калі мы кажам пра хваробы, то у медыцыне разглядаецца адзін чалавек. Калектыўнай хваробы не бывае. Бываюць эпідэміі, але там ізноў жа кожны канкрэтны чалавек хварэе. І таму, калі мы кажам пра калектыўную траўму, гэта такая нейкая культуралагічная, гістарычная з'ява. І, безумоўна, яна складаецца з таго, што вялікая колькасць людзей атрымлівае нейкі траўматычны досвед. І нейкім чынам яго пераўсведамляе, нейкім чынам яго апрацоўвае, гэта робіцца часткай культуры, гэта робіцца, магчыма, часткай ідэнтычнасці. І так у вялікай колькасці тых людзей, калі з'явілася такая рэч, як траўма культурная, ці масавая, то это азначае, што у вялікай колькасці людзей ёсць траўматычны досвед. Окей, зноў ж такі, калі ўяўляць сённяшнюю Беларусь як чалавека, што б ты прызначыў? Антыдэпрэсанты выратуюць? Маглі б дапамагчы. Маглі б дапамагчы менш катастрафічна і менш стрэсава перажываць той праблемны перыяд, які зараз ёсць, і з меншымі стратамі дажыць да лепшых часоў. Я, магчыма, драматызую. Тым больш, што я сижу ў Варшаве, на адлегласці, меня не было ў Беларусі 4 гады, і гэтак далей. Але, як ты думаеш, як на псіхічным стане тваіх калегаў,
людзей, які таксама забяспечваюць здароўе і жыццё всех сярэднестатыстычных беларусаў, адбіваецца сітуацыя, якая адбываецца в стране. Яна не ў добры бок, вось, але тут ёсць розныя тэндэнцыі, я б сказаў так. Чым далей ад 2020 года, тым больш людзі адаптуюцца да таго стылю жыцця, які існуе ў краіне. І заўсёды ёсць тыя людзі, якія не надта могуць адаптавацца, таму мы бачым пастаянны нейкі адток кадраў з Беларусі, таму што для вялікага адсотку людзей ўсё роўна тая сістэма, якая склалася, яна цяжкая для адаптацыі. Вось. І гэта прыгнячае немажлівасць нармальна зарабляць, адсутнасць нармальных адносінаў з боку адміністрацыі, з боку таго ж міністэрства, якое павінна працаваць у інтарэсах, у тым ліку медыкаў, а працуе, невядома, ў чых яно інтарэсах працуе. Напэўна, вядома. Не магу сказаць, не, таму што і не ў інтарэсах дзяржавы, і цяжка сказаць, што ў інтарэсах Лукашэнкі, таму што, які ў яго інтарэс. Наўрад ці яму цікава Лукашэнку развальваць медыцыну. Наўрад ці гэта яго інтарэс. Увогуле это мала цікавіць, это проста такі пабочны эфект. А ты лічыш, што медыцына ў Беларусі зараз развальваецца? Яна проста застаецца на месцы, а свет ідзе наперад. Пытанне ў тым, што свет рухаецца, з'яўляюцца новыя метады лячэння, з'яўляюцца новыя тэхналогіі, а беларуская медыцына, яна захрасла у 80-х, 70-х годах мінулага стагоддзя, і якая была, такая засталася. Это таксама базавае пытанне. Як чалавек, які мае медычную адукацыю, скажы мне, ласка, людзі, якія займаюцца катаваннем, могуць быць псіхічна здаровымі? Тут залежыць ад таго, што мы разглядаем як псіхічнае здароўе, таму што, калі глядзець напрыклад, на тэрміналогію Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, то псіхічнае здароўе – гэта не толькі адсутнасць хваробы. Гэта магчымасць адэкватна рэагаваць на сітуацыю, гэта нармальныя эмоцыі, гэта нармальнае мышленне. І ў гэтым сэнсе, напэўна, цяжка заставацца псіхічна здаровым, калі ты катуеш людзей. Не абавязкова гэта з'яўленне псіхічнай хваробы, але гэта і, напэўна, не здароўе. Правакацыйнае пытанне. Людзі, якія падтрымліваюць Лукашэнку, могуць лічыцца псіхічна здаровымі? Так. Так. Ввогуле, гэта адзін з добрых законаў у Беларусі, і ён адпавядае сусветнаму бачанню. Ёсць Беларусі, ввогуле ёсць Беларусі закон пра псіхічнае здароўе, і там запісана прэзумпцыя псіхічнага здароўя. Гэта азначае, што пакуль чалавек быў не агледжаны спецыялістам і не быў яго дыягназаваны нейкі разлад, ён лічыцца здаровым псіхічна. Як ты лічыш, калі б у Лукашэнкі быў псіхатэрапеўт, ён бы павесіўся? Не, чаму псіхатэрапеўт павінны павесіцца. Мне цяжка ўявіць, што у Лукашэнкі некалі з'явіцца псіхатэрапеўт, таму што для псіхатэрапіі трэба жаданне, і трэба нейкая самарэфлексія, трэба нейкае жаданне нешта змяніць у сваім светапоглядзе, сваіх паводзінах, а мы бачым, што такога жадання няма. Твой, наколькі я разумею, калега, спадар Шчыкельскі, калісьці зрабіў дыстанцыйны дыягназ Лукашэнкі. Маўляў, мазаічная псіхапатыя. Што такое мазаічная псіхапатыя? Гэта дыягназ, які выкарыстоўваўся яшчэ ў пазамінулай версіі міжнароднай класіфікацыі хваробаў, 9-й версіі. 10-я выкарыстоўвалася да 92-го года. З 92-го года ўжо 10-я версія прыйшла, і тады дыягназ гэта называецца змешаны разлад асобы. Такім жа самым чынам называецца зараз і ў 11-й версіі МКБ. Разлад асобы – это праблема в функцыянаванні такіх базавых эмацыйных і валявых структур. Ты б адважыўся на адлегласці рабіць дыягназ? Я не лічу, што гэта патрэбна. В тым сэнсе, што гэта нічым не дапамагае.
ну ёсць дыягназ ці няма ў чалавека дыягназа. Ну, гэта той дыягназ, які не ўплывае на, напрыклад, на магчымасць панесці юрыдычную адказнасць. Таму што калі б это, напрыклад, у чалавека быў псіхоз, ось там шизофрэнія, так, і было вядома, што ён свае загады прымае тады, калі ў яго там нейкія галасы нейкія, там, да, там трызненне аб нечым, ну тады гэта магло б яго вызваліць там ад адказнасці. А гэты дыягназ не вызваляе. Ну ты згодна з калегам ці не наконт таго, што это вось разлад нейкі? Ну, хутчэй так. Робім невялічкі стоп дзеля таго, каб я вам падзякаваў за падтрымку нашага сайт-праекта, які называецца «Загляне сонца». Супорцераў у гэтага праекта ўжо больш за 300. Гэта вау, як крута, і вы вау, якія крутыя. Усе неабходныя інструменты для таго, каб далучыцца да каманды супорцераў, ёсць у апісанні гэтага відоса. Яшчэ раз вялікі вам дзякуй, працягваем глядзець гэты відос. Мода на псіхатэрапію, якая зараз усталявалася, гэта ок ці не? Ну так, гэта ок. З пэўнымі агаворкамі, што пажадана, каб это былі якасныя спецыялісты, гэта ок. Что ты думаешь наконт как-то порог входа в профессию, это называется по-руску, які ёсць, ну, люди проходят курсы психологов и начинают прием пациентов, клиентов. Ну, я б сказаў, што трэба падвышаць парог. Якім чынам? Як гэта можа рэгулявацца ў любой дзяржаве? Праз прафесійныя асацыяцыі, у якіх павінны быць этычныя стандарты адукацыі, праз адкрыты конкурс, праз мажлівасць крытыкаваць, праз працу этычных камітэтаў, каб з аднаго боку быў нейкі знешні кантроль, так. Грамадскі кантроль, гэта вельмі важна для любой сістэмы. Але гэта не пытанне кантролю дзяржавы, правильно? Не, То бок сістэма сама рэгулюецца, прафесійнае нейкае там атачэнне, ну і людзі там карыстальнікі. І грамадскі кантроль, так. Ага. Цікава. Окей, гэта пытанне, якое вытекае з моды на псіхатэрапію. Ва ўсім вінаваты бацькі? Не, безумоўна, не ва ўсім вінаваты бацькі. Вось. Ну, таму што вельмі шмат чаго не залежыць ад бацькоў. Цікава. Слухай, я правильно разумею, што ў Беларусі, ну, у нашым рэгіёне вельмі шмат гештальцістаў, праз тое, што яны проста першымі занялі гэты рынок? Ну, хутчэй за ўсё так. Гэта адзін з варыянтаў псіхадынамічнай псіхатэрапіі, ну, група таксама блізкая да псіхааналізу. Вось. Ну, так і яны эфектыўна змаглі пабудаваць вот эту сеткавую сістэму. Сістэма вербавання новых гештальтэрапевтаў. Як Арифлейм просто описываешь. Я сорваў з языка, я хацеў сказаць, што вельмі падобна да Арифлейма. Я думаю, што тебя будут ненавидеть коллеги после этого. Окей. Не, ну это ведаюць. То бок ты хочешь сказать, что гештальт это неэффективно, ці што? Ну не, я не могу так сказать. Это сістэма рэкруцінгу не азначае, што пасля там адукацыі, напрыклад, чалавек не з'яўляецца добрым спецыялістам. Калі чалавек прайшоў пэўныя ступені адукацыі, ён можа быць добрым спецыялістам і там у гештальце. Чалавек можа сябе назваць когнітыўна-паводзінным тэрапеўтам, пры гэтым таксама прайсці там пабыць на 2-3 якіх-небудзь курсах 10-гадзінных, там 30-гадзінных, вось, і быць такім самым неякасным спецыялістам. А можа прайсці ўсе ступені там навыкаў у гештальце, бываць на міжнародных канферэнцыях і быць высокадасведчаным класным спецыялістам. Окей, як ты ставішся да меркаванняў людзей, які кажуць, якога лешага я пойду да незнаёмага чалавека распавядаць пра свае праблемы? Не, ну калі чалавек не адчувае патрэбы распавядаць пра свае праблемы, ну ок. Вось, тут же калі не пра ўсе праблемы трэба распавядаць, не заўсёды трэба ісці да псіхатэрапеўта. Калі чалавек адчувае, што ён можа справіцца з гэтымі праблемамі сам, ну, выдатна, супер. Калі не спраўляецца, ну, тады патрэбна нейкая знешняя дапамога. Аналагічна можна прывесці, не ведаю, прыклад з аўтамабілем. Хтосьці можа разабрацца з аўтамабілем сам крыху нешта нам наладзіць. Калі нешта адклеілася, адвалілася, то можна, ну, як бы і самому справіцца, а калі нейкія з'яўляюцца складаныя праблемы, трэба ісці да спецыяліста. Тое самае прыкладна з псіхічным станам. Ці патрэбны у нас на дзяржаўным узроўні праграмы рэабілітацыі колішніх палізнявольных? Ну, безумоўна, патрэбна. Гэта праграма рэабілітацыі людзей, пацярпелых, маючых ПТСР, і гэта агромнейшая колькасць людзей. Вось хутка
25 чэрвеня будзе там канферэнцыя пра здароўе людзей у турмах і тым ліку пра тых, хто быў палізняволенымі. І это вялікая колькасць людзей, якія прайшла праз катаванні і без дапамогі. Калі будзе нармальная дзяржава, яна проста абавязана хоць намагацца хоць неяк скампенсаваць тыя праблемы, тыя страданні, якія былі прынесены людзям. Беларусь сярод сусветных лідараў па алкагольнай смяротнасці. Нібыта ў год у Беларусі ад алкаголю памірае да 10 тысячаў чалавек. Наколькі гэта актуальная інфармацыя? Гэта была на той момант, калі я яе публікаваў, это была інфармацыя з глобальнага грузу хваробаў за 2019 год. Цяпер яна абнавілася і найбольш актуальныя дадзеныя за 2021 год, і прынцыпова яна не змянілася. Беларусь упэўнена апошнія 10 гадоў займае першае месца па алкагольнай смяротнасці ў свеце. Слухай, я заўсёды, калі я працаваў в медыях такіх, кожны дзень трэба сядзець, працоўваць гэтыя навіны, я памятаю, перадуркоўку ледзьве не кожны год мы зноў у лідарах па спажыванні алкаголю. Наколькі гэта актуальная інфармацыя, наколькі гэта праўда? Па спажыванні мы ўжо не ў лідарах. Я памятаю, у цябе былі нейкі 27-е месца. Так. Прыкладна паміж 20-м, 30-м месцам мы знаходзімся, і гэта добра, таму што агульная тэндэнцыя, негледзячы на тое, што мы першае месца па смяротнасці займаем, агульная тэндэнцыя на спажыванне алкаголю і нават па смяротнасці, яна паціху змяншаецца, але не з той хуткасцю, якая б дазволіла нам перастаць займаць гэта першае месца. А вось па такой проста колькасці алкаголю сапраўды мы ўжо не першыя, далёка не першыя. І тут аказваецца, што мае значэнне не толькі колькасць алкаголя, а ягоная якасць, які стыль ужывання алкаголю. У Беларусі это называецца паўночны стыль ужывання і вялікая колькасць моцнага алкаголю. А моцны алкаголь наносіць істотна больш шкоды для арганізма, чым лёгкі алкаголь, і адпаведна і смяротнасць таксама вышэйшая. То бок паўднёвы стыль ужывання гэта што? Гэта лёгкія ружовыя віны, напрыклад? Так. Пиво, вино сухое, так, это тое, это менш шкодны алкаголь, а чым мацнейшы алкаголь, і чым больш ён газаваны, тым ён больш шкоды прыносіць. Што дзяржава робіць з гэтым? Па вялікім рахунку нічога. Калісьці былі ўведзеныя абмежаванні на знаходжанне крамаў алкагольных каля школ, нельга было каля устаноў адукацыі, былі намаганні забараніць начны продаж алкаголю, але начны продаж алкаголю адмянілі літаральна на наступны дзень пасля таго, як яго ўвялі. Я памятаю, Лукашенко сказал, што вы даеце людзям піць. Пры тым, што над гэтай пастановай, над гэтымі зменамі сумесна працавала Міністэрства аховы здароўя, Міністэрства ўнутраных спраў, таму што это два зацікаўленых у гэтым пытанні ведомства. А Лукашенко зацікаўлены, відаць, у іншым, і таму па вялікім рахунку нейкая мэтанакіраваная алкагольная палітыка зараз у Беларусі не праводзіцца. Слухай, ці гэта тэорыя змовы, ці сапраўды так яно і ёсць. Але ёсць уражанне, што дзяржава зацікаўлена тым, каб людзі спажывалі даволі высокую колькасць гэтага алкаголю. Не, мне падаецца, што не зацікаўленая канкрэтна ў алкаголю ці яшчэ ў чымсьці. Дзяржава такого чалавека не існуе, да ёсць людзі, якія зацікаўленыя ў максімальнай колькасці грошай. А алкаголь это добрыя грошы, якія атрымліваецца хутка зарабіць, таму што тэхналогія вырабу алкаголя, она не складаная, даволі проста ўсё робіцца, грошы хуткія, вось ты прадаў ты алкаголь і атрымаў ты грошы, а усе выдаткі, якія ідуць на змаганне з праблемамі спажыцця алкаголя, яны кладуцца на агульны дзяржаўны бюджэт, на ўсіх беларусаў, і атрымліваецца так, што прыбыткі канкрэтным людзям, а выдаткі на ўсіх агульныя. І таму гэта для гэтых людзей, якія маюць уплыў на фармаванне дзяржаўнай палітыкі, на прыняцце рашэнняў, і іхнія інтарэсы лабіруюцца з большай інтэнсіўнасцю, з вышэйшым эфектыўнасцю, чым інтарэсы проста людзей. Філасофскае пытанне. Як бы ты расклаў па поінтам? Чаму беларусы бухаюць? Не думаю, што тут нейкія асаблівасці ў беларусаў у параўнанні з іншымі людзьмі, таму што алкаголь даступны, таму што ён танны, таму што ёсць культура падтрымкі алкаголю. Вось так, прыкладна. Што б ты рабіў, калі б у цябе была нейкая моц і воля?
каб палепшыць сітуацыю таксама по поінтам? Я правіў тое, што дакладна вядома, што яно эфектыўна. Это зменшэнне даступнасці алкаголю, это абмежаванне колькасці кропак продажы алкаголю там, на колькасць насельніцтва, напрыклад. Гэта абмежаванне начнога продажу алкаголю, гэта яшчэ больш выражанае змяненне цэны алкаголю ў залежнасці ад яго моцы. Чым мацнейшы алкаголь, тым ён павінны быць даражэйшы. Вось, і ўвогуле алкаголь павінны стаць больш дарагі. Вось так. Калі казаць, па тваёй практыцы, па тваім пацыентам, што такое нацыянальны алкаголь Беларусі? Калісьці даўно там былі вось гэтыя пладова-выгадныя віны, але, напэўна, цяпер не, хаця таксама яны да гэтага часу прадаюцца і ў такіх найбольш бедных месцах, у вёсках да гэтага часу яго спажываюць, а так, гарэлка, піва, каньяк. Слухай, а піўны алкагалізм існуе? Існуе в тым сэнсе, што, напрыклад, так же, як можа быць, мы гаворым, напрыклад, пра ігравую залежнасць. Так. Хтосьці іграе ў доту, хтосьці іграе ў Counter-Strike, так? Але мы кажам ввогуле, што это ігравая залежнасць. Так. Тое самае з алкагалізмам. Залежнасць ад алкаголю, яна мае тыя самыя сімптомы, хоць то піва, будь гэта віно, ці гэта водка. Пытанне ў тым, што, напрыклад, з півам крышку менш шкодна, так? Радзей з'яўляюцца псіхозы, складаней атруціцца, даўжываць столькі піва, каб патрапіць у алкагольную кому, досыць складана, вось, у параўнанні з водкай. І в гэтым сэнсе, піва менш шкоднае, чым водка. Таксама, Беларусь уходзіць у топ-10 краін па смяротнасці ад сэрцава-судзінных захворванняў, сэрдечна-сасудзістых па-руску. Я правильно разумею, што это у тым ліку наступства, не толькі там генетыкі і гэтых далей, але і спажывання алкаголю ды тытуню? Так. Паленне цыгарэт і тытуню – гэта адна з адзін з такіх найсур'ёзных чыннікаў, якія можна было бы змяніць. Таму што мы на генетыку паўплываць не можам. На экалогію мінімальна можам. На забруджанасць паветра таксама сваім прыватным жыццём мы мала можам паўплываць, напрыклад, на тое, што ў горадзе робіцца. А вось на паленне цыгарэтаў можна паўплываць, і калі чалавек адмаўляецца ад палення, ён зменшае рызыкі вялікай колькасці хваробаў у разы папросту. Наколькі гэта праблема для Беларусі палення? Ці ёсць нейкія дадзеныя? Праблема вельмі высокая. 20 000 чалавек у год памірае ад палення тытуню як наўпрост, так і за кошт таго, што хтосьці побач паліць. Я разумею, што ты давал мне карцінку паглядзець, што вось той паказчык людзей, які паміраюць у Беларусі праз алкаголь, ён вышэйшы, чым у нашых суседзяў, чым у расіян, і пасля ідуць там недзе палякі. Што наконт палення? Ці мы таксама вышэй за суседзей? Так, мы вышэй за суседзяў, і прычым ва ўсіх нашых суседзяў тэндэнцыя ідзе на зніжэнне. Апошнія 5 гадоў у Беларусі няма тэндэнцыі на зніжэнне смяротнасці, звязанай з паленнем. Што рабіць? У Беларусі супертанныя цыгарэты. Беларусь вядома як, не ведаю, кантрабандысцкі цэнтр па перавалке гэтых цыгаретаў. Як вырашаць праблему? І зноў жа, мне падаецца, што нема там у кіраўніцтва краіны мэты наўмысна травіць людзей цыгаретамі. Это проста пабочны эфект. Вось. І іх ввогуле не цікавіць, доўга жывуць беларусы, мала яны жывуць. Што рабіць даўно вядома, як это рабіць вядома, можна там взяць прыклад Ісландыі, ці прыклад там Швецыі, ці Нарвегіі, у тым ліку па спажыванні алкаголя ў іх вельмі моцна за апошнія 50 гадоў і нават 30 гадоў знізілася спажыванне. Наколькі я разумею, што яны проста рабілі яго, як ты і казаў, яны проста павышалі максімальна, как-то неадэкватна павышалі кошт на алкаголь і на ўсе гэтыя рэчывы. Так, это павышэнне коштаў і змяншэнне даступнасці, калі ночы не набыць. І тое самае з цыгаретамі, это абмежаванне пунктаў продажу, гэта, між іншым, это даступнасць лячэння, якая зараз мала даступная ў Беларусі. Раскажы мне, калі ласка, што можна рабіць з залежнасцю ад тытуню?
Ну, прыкладна тое самае, што з любой іншай залежнасцю. Ёсць фармакалагічнае лячэнне, ёсць нефармакалагічнае ў выглядзе псіхатэрапіі. Фармакалагічнае лячэнне – гэта некалькі сродкаў, там бупрапіон, варыніклін, цытизін, нікацін-замяшчальная тэрапія, і гэта псіхатэрапія, там розныя падыходы таксама могуць быць. Што думаеш наконт папулярнасці вейпаў і гэтак далей? Гэта заканамерны працэс, таму што вейп дае магчымасць людзям атрымліваць той же самы нікатын, але з меншай шкодай. Калі мы паглядзім на статыстыку, то в тых краінах, як, ну, я, магчыма, зараз кажу не толькі пра вейпы, да, ёсць цэлы набор сродкаў, якія ўтрымліваюць нікатын, але дазваляюць яго спажыць, не спальваючы цыгарету. Сэнс у гэтых смолах, так? Так, найбольш самая вялікая шкода у дыме, які ўдыхае чалавек, калі ён паліць. Калі гэты складнік выключаецца, то тады там 90% шкоды просто губляецца і далей. Нават сам сродак, які рэкамендаваны Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя, нікатын-замяшчальная тэрапія. Ну, першапачаткова гэта там пластыры ці таблеткі з нікатынам. Ну, асноўна тым, што сам па сабе нікатын не шкодзіць, ну, амаль што не шкодзіць. Але галоўны складнік і шкоды проста прыбіраецца. Ну, гучыць, доктар, так, нібыта ты топіш за вейпы. Ну, можна так сказаць. В пэўным сэнсе я не таплю в тым сэнсе, што... Як сродкам лячэння, замяшчэння? Так, як сродак адмовы ад цыгарэт. Гэта, прычым, з двух бакоў. З аднаго боку ёсць даследаванні, якія паказалі, што пераход на вейпы дазваляе потым выйсці ўвогуле са спажывання нікатыну. Гэтыя дадзеныя былі апублікаваны дзесьці год таму. Вось, 1,5 гады таму. А нават калі чалавеку не атрымліваецца цалкам спыніць, то калі ён перайдзе на вейп, ці на снюс, ці на пауч, то гэта будзе істотна меншая шкода для арганізма. Я нешта чуў, паправ мяне, калі ласка, што людзі, якія там радыкальна бросаюць паліць, у іх верагоднасць вярнуцца да гэтай звычкі ледзьве не 90%. Ну, калі мы разглядаем перыяд, 5-гадовы перыяд, то так, дзесьці там каля 90% людзей, якія кінулі паліць, яны вяртаюцца да цыгарэт. Чаму так все? Ну, таму што залежнасць ад нікатыну на досыць сур'ёзная, і яна такая каварная ў параўнанні нават з алкаголем, таму што непрыемныя эфекты ад спажывання алкаголя досыць хутка наступаюць. Так, чалавек выпіў, на наступны дзень кепска, его там галава баліць. Праблема, яна знаходзіцца адразу. Так, а з паленнем тытуня гэта не так. Праблема дзесьці там праз 20 гадоў, 30 гадоў, патэнцыйная, можа быць, а можа не быць. Ось, і таму цяжка сабе адмовіць у атрымання асалоды зараз і у параўнанні з нейкімі наступствамі, якія, магчыма, будуць там праз 20 гадоў. Калі чалавек, уявім сабе, рандомны чалавек, бросае паліць, праз колькі ў яго хаця б прыблізна ўзнаўляюцца лёгкі іх стан? Ну, вось калі казаць пра 5 гадоў, то праз 5 гадоў чалавек, які кінуў паліць, у ягоныя рызыкі анкалагічныя такія самыя, як у чалавека, які ніколі не паліў. Праз год рызыка на 50% зменшаецца анкалагічная. Окей, я хочу, каб ты прамантаваў яшчэ статыстычныя даныя, якія ў цябе ёсць. Беларусь у 2020 годзе заняла 5-е месца па ўзроўню суіцыдаў. Што за рэйтынг? Ну, адзін з рэйтынгаў, у якім Беларусь знаходзіцца ў лідарах. Просто наколькі інфармацыя можа падавацца тэндэнцыйна, таму што Беларусь першае месца па алкаголю, Беларусь там першае месца па смерці ад алкаголю, Беларусь першае месца. Такое адчуванне, што хтосьці ўжо чарніць гэтую Беларусь. Ці сапраўды такая сітуацыя? Ну, 5-е это все-таки не першае, хаця бывалі мы і вышэй за 5-е месца. Вось. Ну, у Беларусі традыцыйна высокі ўзровень суіцыдаў, я б сказаў так, традыцыйна, гэта цягнецца доўгі перыяд. Это не тое, што там рэзка ў адзін год з'явіліся такія лічбы. Гэта лічбы падобныя у розныя гады. Там яшчэ пытанне ў тым, як лічаць, таму што некаторыя выпадкі суіцыдаў могуць палічыць проста як нешчасныя выпадкі, і тады як бы
гэтая лічба змяншаецца, таму што гэтая лічба как бы пад кантролем знаходзіцца, і яе намагаюцца ўвесь час как бы прыхаваць. То бок ты верыш у гэтыя дадзеныя, так? Наконт лідарскіх пазіцый. Так. Для сябе, як спецыяліст, як ты гэта тлумачыш? Мне падаецца, што это даволі радыкальна вырашыцца на самагубства. Так, суіцыды, з імі такое пытанне, што ёсць вялікая колькасць фактараў, якія ўплываюць на гэта. І гэта і стан, і ўжыванне алкаголю, між іншым, это звязаныя між сабой. Потому што калі мы паглядзім на стан тых людзей, якія зрабілі суіцыд, большасць з іх была ў стане алкагольнага ап'янення. І таму ўжыванне алкаголя з суіцыдамі вельмі блізка ідуць разам. І нічога дзіўнага ў тым, што мы і там на вяршынях рэйтынгу. Вось. Гэта тое, што гэта гісторыя як бы цягнецца доўгі час, таксама яна як бы прымушае і далей цягнуцца, таму што мы ведаем, што калі ў сям'і хтосьці рабіў суіцыд, то гэта павялічвае верагоднасць суіцыду ў ягоных блізкіх. Таму што тады атрымаецца як бы нармалізуецца такі спосаб вырашэння праблемы. Дзеці, якія растуць і ведаюць, што вось хтосьці там зрабіў суіцыд, там у іх там дзядзя, цёця, тата, там мама, хтосьці, то у іх ужо ў галаве гэта існуе такая опцыя змагання са складанымі праблемамі. І таму вось цяжка краінам, у якіх высокі рэйтынг суіцыдаў, выйти з гэтага ўзроўню. Наконт усіх гэтых рэйтынгаў, не ведаю, рэйтынгаў, наконт таго, што Беларусь у лідарах па дэпрэсіі. Ці ёсць нейкія дадзеныя? Ці гэта праўда, ці не? Апошнія дадзеныя, на якія мы можам больш-менш апірацца, гэта было даследаванне STEPS, якое было праведзена Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя вясной 2020 года. І там так атрымалася, што сапраўды Беларусь аказалася ў лідарах па колькасці дэпрэсійных сімптомаў. Тады не ставілі дэпрэсію як дыягназ, там апытвалі, і сярод былі пытанні, якія звязаныя з настроем, і аказалася так, што на пытанні, якія датычацца дэпрэсіі, сярод беларусаў вялікая колькасць станоўча адказала, і мы атрымаліся так у рэйтынгу. Але мне не падаецца, што нейк там радыкальна ў Беларусі вышэй узровень дэпрэсіі, чым у іншых краінах. Вось, таму што ён прыкладна аднолькавы у многіх краінах. Тут пытанне да дыягностыкі, да магчымасцяў лячэння, таму што, напрыклад, калі фармальна пайсці на статыстычныя зборнікі беларускія паглядзець, то там узровень дэпрэсіі будзе невялікі, таму што у нас не звяртаюцца за лячэннем дэпрэсіі. Як ты ставішся да моды на антыдэпрэсанты? Я не могу сказаць, што нейкая мода. Хутчэй... У тваім атачэнні шмат людзей, якія на антыдэпрэсантах сядзяць? Мне слово «сядзяць» не падабаецца, хутчэй сказаў, прымае, таму што сядзяць, она адразу выклікае асацыяцыі з залежнасцю, а гэта адзін з міфаў пра антыдэпрэсанты, пра залежнасць ад іх. А это міф? Міф, безумоўна. Антыдэпрэсанты не выклікаюць залежнасці, таму што яны дзейнічаюць не так, як псіхаактыўныя. А калі у чалавека сіндром нейкай адмены пасля прыёму антыдэпрэсантаў, гэта не складнік нейкай залежнасці? У залежнасці ёсць сіндром адмены, але сам па сабе толькі сіндром адмены, ён існуе ў вялікай колькасці лекаў і звязаны з фізіялагічнымі убудаваннем нейкага рэчыва ў арганізм. Сіндром адмены бывае у бета-блакатараў, гэта лекі для зніжэння ціску. Сіндром адмены можа быць у стэроідных гармонаў. Сіндром адмены бывае ад гармонаў шчытападобнай залозы, шчытавіднай залозы. Гэта звычайныя з'явы, гэта не заўсёды прыкмета залежнасці. Окей, то бок ты ў моду на антыдэпрэсанты не верыш? Мне падаецца, можа быць, ёсць у пэўнай плане мода, напрыклад, внутры антыдэпрэсантаў, бывае мода на той ці іншы лек, які там з'явіўся на рынку. Вось. Можна сказаць, што часткова можна сказаць, што бывае і мода на антыдэпрэсанты, як у нейкіх там асяроддзях, калі, напрыклад, спачатку быў маятнік у баку адмаўлення, пасля ён махнуў ў іншы бок, але так сказаць, што трывала нейкая мода. Хутчэй яны становяцца даступны, і
пра іх спадае вось гэты німб там нейкіх там страшных лекаў ці наадварот нейкіх чароўных лекаў, тому што чароўнымі таксама не з'яўляюцца і безумоўна усе праблемы не вырашаюць. Вот гэтае пытанне хацеў задаць. Ці вырашаюць усе праблемы антыдэпрэсанты? Ну не вырашаюць, таму што антыдэпрэсанты дапамагаюць лячыць пэўныя хваробы. Вось, нават пры гэтым яны могуць быць не заўсёды эфектыўныя, таму што бывае такая з'ява як рэзістэнтнасць, калі чалавеку прызначаны антыдэпрэсант, у яго ёсць паказанні, а лек не працуе з-за нейкіх там асаблівасцяў таго арганізму чалавека. Выбач меня, доктор, за цемрашальства, але наколькі я чуў, што антыдэпрэсанты гэта адна з самых там невывучаных тэрыторый у фармакалогіі. Ну не, антыдэпрэсанты першыя з'явіліся ў пачатку 50-х гадоў мінулага стагоддзя. Цікава, што яны з'явіліся проста з-за назіраннем, за тым, як людзі прымалі. Першыя антыдэпрэсанты былі проціватуберкулёзных лекаў. Ось, проста дактары заўважылі, што у пацыентаў з туберкулёзам настрой паляпшаецца чамусьці. Ось. А пасля дзякуючы антыдэпрэсантам былі адкрытыя нейрамедыятары. Тут адбылася іншая справа. Спачатку заўважылі, што працуе, а потым пасля пачалі разбірацца, як працуе. І антыдэпрэсанты дапамаглі зразумець шмат чаго у тым, як працуе сістэма ў галаўным мозгу. Але сказаць, што не вывучаны, не. Вельмі шмат ведаў з тых часоў дадалася, і мы ведаем, на якія рэцэптары, як. Калі сказаць ім, ці ведаем мы дакладна на 100%, як яны працуюць? Не, дакладна на 100% не ведаем, але вялікую колькасць механізмаў мы ведаем. Вывядзенне запою. Легітымізаваная адэкватная працэдура. Гэта што? Гэта як? Да цябе трапляе в стацыянар чалавек. Што ты з ім робіш? Робіцца скрынінг на якія сімптомы, якія могуць, мы аглядаем чалавека на такія найбольш верагодныя хваробы, якія ў чалавека могуць быць, бо часта гэта пнеўманія, гэта могуць быць эпілептычныя прыпадкі, это пашкоджанні стрававода, а пасля досыць стандартная працэдура, якая была яшчэ распрацаваная у 80-е гады. Вядома, што бензадыазепіны памяншаюць сіндром адмены алкаголю, то бок там прызначаюцца дыазепам, клоназепам, штосьці з гэтай групы. Это капельнічкі или это просто таблеткі? Не, гэта таблеткі. Это таблеткі ці ў ін'екцыях, тут прынцыповай розніцы няма. І ёсць плюс-мінус нейкая стандартная доза, якая ў большасці здымае гэтыя сімптомы, і пасля на працягу некалькіх дзён, 5-10 дзён, доза гэтых бензадыазепінаў змяншаецца, і чалавек комфортна выходзіць з гэтага стану запою. Ну і плюс яшчэ дадаткова які-небудзь вітамінчыкі, напрыклад, вітамін B1, бо ён важны, каб зменшыць пашкоджанне нервовай сістэмы алкаголем. Так. Калі чалавек прыходзіць за працэдурай па вывядзенню запою, гэта ён сапраўды ножкамі прыходзіць? Ці яго прывозяць не в мінозе, ці яго прывозяць родныя, я не ведаю там? Здараюцца розныя сітуацыі, але па вялікім рахунку, калі чалавек п'яны, то яшчэ не факт, што ён хоча выхадзіць з запою. Таму што вывядзенне запою, як правіла, у большасці стацыянараў і ў Беларусі, і тут у Польшы пажаданне выказваюць, каб чалавек прыехаў цвярозы. Таму што калі чалавек п'яны, то яму ж лекі не асабліва назначыш. І, адпаведна, чалавек прыязджае, калі ён піў апошні раз учора, напрыклад, ці ўвечары, і прыязджае, яго яшчэ можа крыху аставацца алкаголю, але ў яго ўжо такія яўныя сімптомы, як правіла, сіндрома адмены, і тады яму прызначаюцца лекі. Патлумач мне, каласка, што такое сіндром адмены? Гэта такая рэакцыя арганізма на адсутнасць алкаголю. Таму што калі чалавек некалькі дзён запар, тыдзень, два, бывае так, што некалькі месяцаў нават, штодзённа прымае алкаголь, то сістэма нейрамедыятараў, збольшага гэта гамк-сістэма, ганамінамаслянай кіслаты, она адаптуецца да прысутнасці алкаголю, і калі алкаголь перастае трапляць, то атрымліваецца яе
пераўзбуджэнне нервовай сістэмы, і там можа быць і рвота, ташната, гэта трэмар, там пачынаючы там ад лёгкага трэмару, там рук, да бывае такога, што там калбасіць чалавека так, што не можа там абутак адзець, і могуць быць там яшчэ ускладненні ў стылі там эпілептычных прыпадкаў, ці, напрыклад, дэлірыя, калі чалавек не разумее там, дзе ён, хто ён. Вось. Ну, вось такая рэакцыя на адсутнасць алкаголю, таму што алкаголь убудоўваецца ў метабалічныя працэсы, а калі яго рэзка адняць, то трэба час на адаптацыю. Вельмі папулярная тэма у дачыненні да алкаголю – гэта кадзіроўкі. Я правильно разумею, што ты лічыш, што гэта цемрашальства і ні ва што ў гэта не верыш? Медыцына такая справа, што ўвогуле ні ў што верыць нельга. Так? Нармальны доктар не верыць у метады лячэння, ён карыстаецца тым, што даказана, а тым, што не даказана, не карыстаецца. І зыходзіць такая па дэфолту, да, па змоўчванні пазіцыя такая, што любы сродак лячэння не працуе, пакуль гэта не даказана, што ён бяспечны, і пакуль не даказана, што ён працуе. Слухай, ну кадзіровка – гэта просто массовая культура какая-то в нашем регионе. Ну, вот ты мне просто, калі ты не верыш у гэта, калі ты кажаш, што гэта не працуе, ты руйнуеш частку майго дзяцінства, рэклама доктара Сайкова, вывядзенне запояў, гэтак далей. Не, ну вывядзенне запояў – это адна справа, а кадзіроўка – это іншая справа. То бок доктар Сайков шарлатан. Ну, он добры бізнесовец. Ну, калі з медыцынскай пазіцыі, так, ён шарлатан. Окей, патлумач мне наконт кадзіровкі. Чаму гэта не працуе? Чаму гэта не даказана? Ну, чаму не даказана, гэта пытанне да тых, хто прадвігае. Да? Там, чаму яны за дзесяцігоддзі існавання гэтага метаду не змаглі даказаць. Вось. Ну, і ўзнікае пытанне, можа, правда не працуе, раз вы не змаглі за гэты час пры наяўнасці грошай, якія вы зарабляеце. Так? Ну, вядома, што даследаванні медыцынскія каштуюць грошай, это досыць дорага. Але тая колькасць грошай, якія былі заробленыя з дапамогай кадзіроўках, ну, яна вялікая і дазваляе зрабіць, ну, хаця б нават там невялічкі, але па стандартах якасці такіх міжнародных праведзеных даследаванняў. Але гэта ніхто не робіць, таму што ну, як бы і так купляюць, так працуе. Ты хочаш сказаць, што проста няма зацікаўнасці ў тым, как гэта даказваць? Няма зацікаўнасці, ну і калі рабіць па-нармальнаму, то некі этычны камітэт не дасць згоду на тое, каб правадзіць такія даследаванні, просто таму што яны неэтычныя. Таму што чалавеку пагражаюць смерцю, а пагрозы, ну, гэта явно неэтычныя паводзіны. Чалавеку пагражаюць смерцю, што ты маеш на увазе? Ну, кадзіроўка – это чалавек у стане такім трансу, гіпнозу, яму нейкая такая значимая фігура ў выглядзе доктара кажа, што калі ты будзеш бухаць, памрэш. Так. Вось я табе зараз закладваю ў твою галаву такую праграму, што значыцца, калі ты не п'еш, у цябе ўсё добра, а калі ты вып'еш, то ты можаш памерці. Ну, гэта явно неэтычныя паводзіны. І таму такі метад проста в нормальнай сістэме не мае права на існаванне, в нормальнай сістэме медыцынскай дапамогі. Я пачытаю табе тое, што я прачытаў у цябе. Пракаментуй, калі ласка. Комплекс автапаці. Кропельніцы з вітамінамі, свячэнне лазернай указкай на канцавіне. Гэта як? Ну, это ось так написано на сайце аднаго з медыцынскіх цэнтраў сярод паслухачаў. Чувак сур'ёзна прыходзіць, яму свецяць лазернай указкай і кажуць, што не бухай. Не, ну гэта быццам бы дэтаксікацыя там крыві праводзіцца. Это не кажуць, што это лазерная указка, расказваюць пра тое, што это там супер новы метад лазернай ачысткі крыві, які там і яшчэ якіх-небудзь там разумных словаў нагавораць, а па факце гэта лазерная указка. Класс, как у нас в детстве, да, которым мы в окна светили. Так. Нормально. Гляди, гарячий укол от алкоголизму. Это як? Ну, это то, что называется подшивка. На там же легенда якая, что, маўляў, мы ў цябе зашиваем некую капсулу, и калі ты, мразь такая, бухнешь, яна ўзарвецца, и ты падохнеш. Патлумач мне все это з навуковай кропкі гледжання. Чаму гэта бздура? Все, што я агучыў толькі што. Значыць, капсула ўвогуле ніякіх ампул не існуе для вшывання. Іх ніколі не існавала, і такіх ніколі не выраблялі. Вось. Што было, гэта былі таблеткі для імплантацыі, але таблеткі для імплантацыі зараз у Беларусі не прадаюцца, іх увогуле няма. Ну і іх амаль што нідзе не імплантуюць, таму што высокая верагоднасць абсцэсаў. То
50% вероятностью будзе нагнаенне, но все равно выпадуць. Вось. Ну і тое, што робіцца, укол на самой справе там вводзяць раствор магній СО4, раствор магнія, сульфата магнія. Вось. Ад якога такая рэакцыя арганізму, што чалавеку робіцца горача, і он там чырванее, вось, і яму нешта там макароны на вушы складаюць. Ага, прикольно. Глядзі, цвярозасць пад ключ. Прыватнае, чатырохузроўневае кадаванне з моднымі электроннымі танцамі з бубнам у выглядзе сістэмы робадоктар і іншым. Это што? Ну, это яшчэ адна аб'яўка на сайце іншага медыцынскага цэнтра прыватнага ў Мінску. То бок ты хочаш сказаць, што на абсалютна легальным узроўні у Беларусі у 2025 годзе прыдумваюць проста нейкія працэдуры дзеля таго, каб гэта цемрашчасце неяк камуфляваць. Так, тому што трэба неяк маскіраваць вось гэта вялікай колькасці людзей стала вядома, ўжо могуць пачытаць, адкрыць інтэрнэт, што, напрыклад, там кадзіроўкі ці падшыўкі не працуюць, гэта не даказальная медыцына, і тады пачынаюць вось гэта камуфляваць нейкімі там навуковымі тэрмінамі, нейкімі складанымі фразамі для таго, каб троху так каб не было так відавочна, што гэта проста нейкая... Чаму дзяржава гэта дазваляе? Таму што, я б сказаў так, экспертны ўзровень цяпер тых людзей, якія прымаюць рашэнні, досыць невялікі, і экспертны ўзровень, і маральны ўзровень. Так, ось. Зарабіць калі людзі ідуць, таму што вось гэтыя працэдуры, усе там гамеапаты, не такія там п'яўкі в паліклініках, там яшчэ... Нашы п'яўкі в паліклініках? Ёсць, так. Іглаўкалванне в паліклініках. Это платныя працэдуры. Ну і таму, калі людзі гатовыя плаціць, а мы-то што? Окей, ці ёсць даказаныя, легальныя, адэкватныя сродкі дзеля таго, каб вылечыць алкагалізм? Тут ёсць нюансы са словам «вылечыць», таму што калі мы глядзім на пазіцыю Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, то залежнасць лічыцца хранічнай хваробай. К сэнсу тым, што на першым месцы ўсё роўна матывацыя чалавека, каб пазбавіцца ад гэтага, так? Безумоўна. Гэта тут не трэба, мне падаецца, нават гэта неяк там асабліва падкрэсліваць, таму што гэта першы крок у лячэнню любых хваробаў. Калі ў чалавека зламаная нага, то без яго жадання яму ўсё роўна ніхто гіпс не накладзе. Вось. Гэта просто... Я аднойчы ляжаў в шестеркі, я казаў, не рабіце мне гэты гіпс, мне яго наклалі, на ўсялякі выпадак. Гэта хутчэй выключэнне, я б сказаў так. Окей, скажи мне, ласка, ты кажаш про тое, што ёсць препараты, які называюцца налтрексон і акампрасат. Што гэта такое? Гэта лекі, налтрексон – это блакатар апіоідных рэцэптараў, які, напрыклад, блакуе пачуццё задавальнення ад ужывання алкаголю. Просто на хімічным узроўні табе менш хочацца, правильно? Не, хочацца, можа, і не менш адразу з самага пачатку, але чалавек не атрымлівае задавальнення, калі выпівае. Ён выпіў, а апіятная сістэма, якая адказвае задавальненне за актывацыю сістэмы ўзнагароджання, она не актывізуецца. І атрымліваецца, чалавек выпіў раз, выпіў другі, нічога не атрымалася, толькі пабочныя эфекты. І такім чынам жаданне ўжываць, оно зменшаецца. Окей, а это курс прапіваецца ці весь час? Так, звычайна гэта 10 паўгады. Окей, доктор, а што такое акампрасат? Гэта таксама чымсьці падобны лек, падобны в тым сэнсе, што ён зменшае цягу да алкаголя, але праз іншы механізм, праз нармалізацыю працы глутаматных рэцэптараў, хаця калі зайсці, напрыклад, на старонку, на PubMed ці в іншыя медыцынскія рэсурсы, паглядзець пра механізмы дзеяння, мы дакладна не ведаем, як ён працуе. Лічыцца, што верагодней за ўсё ён працуе праз глутаматную сістэму, праз сістэму ГАМК, не глутаматную, праз ГАМК-сістэму. Але як дакладна ён гэта робіць, пакуль што невядома. Я правильно разумею, што дасяжнасць гэтых сродкаў у Беларусі не самая высокая? Іх проста няма, гэтых сродкаў. А чаму? Тут можна з розных пунктаў гледжання на гэта пытанне паглядзець, таму што акампрасата ніколі і не было.
Нaltrexон быў нейкі час, але ён быў вельмі дарагі. Ён быў толькі ў форме ін'екцый, якія там раз на месяц робяцца, каб не трэба было кожны дзень піць таблеткі. Але ён каштаваў там адразу, як яго толькі завезлі ў краіну, ён каштаваў, адна ін'екцыя каштавала $10-600. Ну, это на месяц. А пазней уже перед там сыходам дзесьці каля $300 каштаваў. Ну, што менш, але ўсё роўна это досыць дорага для вялікай колькасці беларусаў. Ну, і не акупілася, фірма сышла просто з краіны. Іншае пытанне, што у краіне існуюць магчымасці і механізмы, калі, напрыклад, сама дзяржава лічыць, што нейкі лек там патрэбны, ёсць механізмы правязення гэтых лекаў, нават калі там не зарэгістраваныя, калі там нейкія кампаніі не хочуць уцягвацца в гэтыя бюрократычныя працэсы рэгістрацыі. Можна, это называецца прымусовае рэгістраванне, і краіна сама кажа: все, мы ваш лек зарэгістравалі, прывозьце. І можа нават сама прывезці. Але для этого патрэбна палітычная воля, для этого трэба, каб было жаданне. Ну, за жадання няма. Што рабіць пры панічнай атацы? Напэўна, першае... Што галоўнае не легче, да? А то стане яшчэ горш. Не, першае, што трэба, напэўна, успомніць, што яна хутка пройдзе. Таму што панічныя атакі звычайна доўжацца там пару хвілінаў, і рэдка калі там даўжэй за 20 хвілін, і амаль што это нейкія там вельмі рэдкія выпадкі. Другое, наступнае, што трэба успомніць, што на не нясенне бяспекі для здароўя. Што гэта вельмі некамфортна, гэта непрыемна, калі там сэрца стучыць, хочацца некуды пабегчы, ногі слабеюць там ці рукі, але гэта не небяспечна. І далей пажадана, так, можна ўжо якісь там практыкаванні зрабіць на адцягванне ўвагі, ці там, напрыклад, дыханне квадратам, сесці, пасядзець, з нейкім паразмаўляць. Так. А правда кажа, што можна адцісканне рабіць ад полу? Можна, любая актыўнасць, якая адцягвае ўвагу ад стану, дапамагае, так. Ці можна неяк рабіць прафілактыку альцгеймера? Найлепшая прафілактыка альцгеймера – гэта здаровы лад жыцця. Гэта адмова ад палення цыгарэтаў, гэта прафілактыка метабалічнага сіндрому, то бок падвышэння вагі цела, і зменшэнне спажывання алкаголю. А кажа, што гэтыя красковкі, как это, кросфорды трэба разгадваць? Любая нагрузка інтэлектуальная, она карысная, таму што чым больш у тебе запас інтэлекту, тым пазней робіцца заўважна, што з'явіўся альцгеймер. У мяне ёсць пэўнае спадзяванне з альцгеймерам. Я спадзяюся, што ў бліжэйшыя гады мы убачым з'яўленне эфектыўных лекаў, якія дапамагаюць вылечыць. Таму што такія спробы ўжо пачаліся з дапамогай монаклональных антицел, і калі навучыць арганізм, натрэніруюць з дапамогай сваёй жа імуннай сістэмы знішчаць тыя белкі, якія назапашваюцца, з-за которых узнікаюць парушэнні нервовай тканцы. І калі гэта атрымаецца, то на адну праблему вельмі істотную стане менш. Што такое кнігатэрапія? Гэта адзін з варыянтаў самадапамогі. Самадапамогі, які можа быць для вялікай колькасці людзей эфектыўны. Можна гэта назваць адукацыяй, псіхалагічнай адукацыяй, таму што шмат пра якія рэчы людзі не заўсёды ведаюць. Яны могуць адчуваць, напрыклад, тую самую панічную атаку і не разумець, што яны адчуваюць. То бок сэнс не ў тым, што ты проста, калі з табой нешта здарылася, псіхалагічнага кшталту, што ты пачынаеш, раскрываеш рандомную кніжку і пачынаеш чытаць. Сэнс у адукацыі тое, што ты чытаеш менавіта адпаведную літаратуру. Так, адпаведна літаратура, якая табе дае пэўныя навыкі, якімі ты можаш карыстацца. Напрыклад, нейкія там прыёмы зменшэння трывогі, ці там дыягназавання ў сябе, ранняга распазнавання ў сябе дэпрэсіі і там навыкаў пра паводзінную актывацыю для таго, каб рана пачаць лічыць тыя сімптомы дэпрэсіі, не давесці да цяжкага стану. Так? Скажы мне, ласка, наколькі карэктна у дзень, калі у цябе там все не тое, все не
так казаць, што я в депрэсіі? Ну, некорректно просто с самого как бы, вызначения депрессии, потому что депрессия это, Цяжкі дыягноз. ну, это разлад, и с обнижением настройки повинны быть не меньше за 2 тыдні. Вось. Калі знижены настрой меньше за 2 тыдні, то ну, докладно... Просто это тыдзень гаўно, так? Ну, так. Такой. Ну, і так, депресія, між іншим, вона не повинна бути зв'язана з нейкімі падзеямі ў жыцці. Ну, тобто, калі у чалавека есть пра што сумаваць, адбываецца... І калі гэта сумаванне адэкватна па сіле, таму... Падзеямі, якія адбыліся, то это не депрэсія. Так, это нормальная рэакцыя. Окей, разумею. У самого бывае час ад часу адчуванне, што кукуха едзе? Ну, адчуванне стомленасці бывае. Адчуванне стомленасці бывае, таму што ну, праца з людзьмі, з іх там, з болем, з адчаем, з хранічнымі станамі, гэта ну, прыводзіць да пэўнага выгарання. Вось, але ну, такое, што каб у мяне, напрыклад, узнікалі думкі, не ведаю, там, сысці з прафесіі, ці там, з псіхіятрыі, памяняць на штосьці іншае, ці з медыцыны, такога ніколі не было. Я пакуль рыхтаваўся, я зразумеў, што нарколагі лічацца той катэгорыі медыкаў, у якіх у саміх да халерышчы кепскіх звычак. Яны могуць і бухаць, і паліць, і гэтых далей. Чаму так адбываецца? Магчыма, таму што людзі з псіхіятрычнай адукацыяй лічаць, што яны лепей могуць кантраляваць свае... Это самаўпэўненасць, так? Так, это самаўпэўненасць. Ну, цяжка сказаць, чаму. Таму што гэта хвароба, праца з хранічнымі хваробамі. Так? Таму што часта, напрыклад, у стацыянары, куды трапляюць адны і тыя самыя пацыенты, для якіх цяжка падабраць лячэнне, гэта такі выгаранне, адчуванне сваёй неэфектыўнасці і ў тым ліку гэта спрыяе ўжыццю псіхаактыўных рэчываў. Гэта гісторыя з тым, што дзяржава беларуская сёння саджае людзей за касяк там, на нейкія нерэальныя тэрміны, што яна сведчыць? Пра што яна сведчыць? Вот такая ксенофобія, адзін з варыянтаў ксенофобіі і адзін з варыянтаў кантраляваць, ну, зноў жа, вось гэта таталітарных краінах кантраляваць спосабы атрымання асалоды і задавальнення людзьмі. Вось. Ёсць дазволеныя, ты можаш веселіцца на канцэрце пад песні Ганны Сялук. Вось. Это таксама нейкае псіхаактыўнае рэчыва? Не ведаю. Ну, хутчэй трэба ужыць нейкае псіхаактыўнае рэчыва, каб пад гэтыя песні веселіцца. Вось. Ну, а ёсць такія сродкі, якія забаронены. Прычым это аснованы яны... Праблема ў тым, што, як і з іншымі многімі рашэннямі ў краіне, яны прымаюцца не на базе нейкіх там дадзеных, не на базе фактаў, а на базе нейкага там меркавання якіх-то асобаў, якія маюць магчымасць свае асабістыя там загоны, страхі рэалізоўваць у дзяржаўную палітыку. Окей, што ты думаеш пра дэкрыміналізацыю наркотыкаў? Наколькі гэта неабходная мера, напрыклад, у Беларусі? Ну, сажаць людзей за спробу атрымліваць асалоду, за нават такі спосаб, які нам не надта падабаецца, але які не наносіць шкоду іншым людзям, гэта не зусім лагічна. Не зусім гуманна. Чаму хтосьці можа браць на сябе права абмяжоўваць чалавека ў ягоных спосабах узаемадзеяння з гэтым светам. Окей, што ты думаеш пра легалізацыю наркотыкаў? Як гэта адбылося, не ведаю, у Каліфорніі, калі я не памыляюся, у Нідерландах першых адбылося ў Еўропе? Ну, это не ўсіх жа рэчываў легалізацыя, там выключна канабісу. Вось. Ну, мне падаецца, гэта лагічным шляхам. Мне падаецца, што ўвогуле наркапалітыка дзяржаваў павінна грунтавацца на аб'ектыўных дадзеных, а не на нейкіх міфах, якія да нас прыйшлі з мінулых стагоддзяў гістарычна. А аб'ектыўныя дадзеныя – это даследаванні, якія паказваюць, якая верагоднасць негатыўных эфектаў, якая верагоднасць узнікнення залежнасці, якая шкода для іншых людзей, напрыклад, з агрэсіўных паводзінаў, не ведаю, ад рэчываў. І далей трэба рэгуляваць гэта не забаронай і дазволам, а цаной. Чым больш шкоднае рэчыва,
тым яно даражэйшае. Так само, як это адбываецца з алкаголем. Так? Лёгкі алкаголь таннейшы, напрыклад, на яго меншыя акцызы, цяжкі алкаголь на яго большая, моцны алкаголь на яго большыя акцызы. Вось. І тады чалавек выбірае ўжо такім шляхам. Ты таксама, пакуль рыхтаваўся, у сябе прачытаў, толькі афіцыйна на дыспансерным наркалагічным уліку ў краіне ёсць 170-180 тысячаў чалавек. Ці шмат гэта? Я лічу, што ўвогуле такога ўліку быць не павінна. Таму што... Ты лічыш, што это парушэнне правоў чалавека? Ну, безумоўна. Таму што для таго, каб аказаць дапамогу, улік не патрэбны. Улік патрэбны для таго, каб стваралася ілюзія кантролю. І гэта якраз ізноў жа яшчэ адзін нашчадак савецкай сістэмы. Таму што неяк увесь свет жыве без гэтага уліку наркалагічнага і нармальна. А як па-твойму, чаму дзяржава, беларуская дзяржава так хоча кантраляваць усіх людзей з нейкімі там ментальнымі ці вось такімі наркалагічнымі адхіленнямі? Ну, гэта ва ўсіх таталітарных краінах ёсць жаданне кантраляваць як мага больш усяго, што адбываецца з грамадзянамі. Ужыванне рэчываў, спробы, як яны будуюць сям'ю, забарона нейкіх відаў стасункаў, гэта забарона на розныя віды актыўнасці, гэта кантроль за псіхічнымі хваробамі, гэта максімальны кантроль усіх сфераў жыцця, і таму і наркалогія зараз гэта просто такі прыдатак да кантролю. Ну, ты зараз працуеш у Польшчы, і ты хочаш сказаць, што ў гэтай краіне няма нейкага наркалагічнага ўліку? Хто да вас звяртаўся, ці стаіць ён там на ўліку і гэтак далей, гэтак далей? Такога ўліку, які б абмяжоўваў чалавека ў правах, няма. Патлумач мне, каласка, на пальцах, што адбываецца ў Беларусі? Вось ты трапіў, не ведаю, у психдиспансер. Все? Чорная метка? Ну, напрыклад, калі ты працаваў настаўнікам у школе, і ў цябе здарыўся псіхоз, а прыкладна 1% рызыкі развіцця псіхоза ёсць у любога чалавека. Ну, псіхоз, слухай, таксама, это пытанне пра нізкую культуру. Псіхоз гучыць, жахліва. Але, наколькі я разумею, медыцынскі гэта, не дзесьці ў межах нормы. То бок, бывае, здараецца. Ну, адзінкавы псіхоз у свеце ў жыцці пераносіць дзесьці каля 2% насельніцтва. Это не самая частая сітуацыя, але не сказаць, што надта рэдкая. Окей. У настаўніка здараецца псіхоз. Што пасля? Пасля, калі ён патрапіў у бальніцу, яму паставілі дыягназ шизофрэнія, напрыклад, калі гэты псіхоз быў досыць доўгі, то ён губляе магчымасць працаваць настаўнікам. Вось, ён губляе магчымасць кіраваць машынай, ён губляе магчымасць уладкавацца яшчэ на якія вялікую колькасць працаў, губляе магчымасць распараджацца сваім жыллём, абмяжоўваецца гэтая магчымасць продажы, куплі-продажу, не можа зброяй карыстацца, такі досыць, не можа у сістэму МВД пайсці, калі захоча, цэлая такая купа абмежаванняў. Док, глядзі, сярэднестатыстычнаму чалавеку кажуць, што настаўнік твайго дзіцёнка мае дыягназ шизофрэнія. Ты б аддаў дзіцёнка вучыцца туды? Ну, гэта хвароба, такая самая хвароба, як і ўсё астатняе. Калі скажуць, што у вашага настаўніка, не ведаю, язва желудка, ты што? Ну, на язву няма такой стігмы, разумееш? Ну, в тым-то і справа. Увогуле, хвароба – гэта медыцынская тайна, і хвароба – гэта персанальная справа таго чалавека, які хварэе. Таму, якога чорта ўвогуле гэта павінна станавіцца вядомым бацькам ці яшчэ камусьці. Калі чалавек захоча распавесці пра свой досвед хваробы, ён можа распавесці на бацькоўскім сходзе, напрыклад, ці дзецям расказаць аб гэтым. А так, каб гэта проста так станавілася вядомым камусьці пра чысці дыягназ, это ненармальная справа. Слухай, я правильно разумею? То бок атрымліваецца так, што простое, што ў нас псіхіятрычную дапамогу аказвае толькі дзяржава, чалавек ідзе да гэтай дзяржавы са сваёй праблемай, а атрымлівае вось гэту чорную метку. І атрымлівае да гэтай праблемы яшчэ такую вялікую колькасць іншых праблем дадатковых. Прычым, я не магу сказаць, што дзяржава ніяк не дапамагае, таму што, безумоўна, калі цяжкі стан, цябе палечаць у той момант, калі вось у цябе гэты псіхоз развіўся, ці якая не ведаю, цяжкая дэпрэсія, пакладуць стацыянар, нешта прызначаць, будзеш атрымліваць лячэнне, але расплата за гэтае лячэнне, мне падаецца, занадта вельмі цяжкая. І, адпаведна,
складываецца так, што людзі замест того, каб звяртацца да спецыяліста, цягнуць да самага апошняга моманту, калі ўжо не звярнуцца немагчыма. Это агульная вядомая дадзеная, што чым раней праводзіцца нейкае лячэнне, пачынаецца нейкае лячэнне праблемы, тым больш лепшых вынікаў можна дасягнуць. І атрымліваецца так, што людзі зацягваюць, і пазней ужо цяжка сапраўды неяк ім дапамагчы. Окей, ты працаваў у тым ліку у БДМУ, звальненнем з якога скончылася твая беларуская кар'ера, на жаль. Па-першае, з якім тэкстам тебя звальнялі? Ці гэта было все у стылі, вы все понимаете? Гэта было вось в такім стылі, і была размова, што все, трэба звальняцца, інакш мы цябе звольнім. Вось. Атрымалася ў мяне звольніцца, я б сказаў так, полюбоўна амаль, што мне далі магчымасць атрымаць званне дацэнта. У 2021 годзе ты яго атрымаў, памыляюся. 22-м. Якія кадры рыхтуе зараз БДМУ? Наколькі гэта якасныя спецыялісты? Я б сказаў так, што БДМУ рыхтуе ўрачэй канца 80-х гадоў. Ось, прыкладна з такім наборам навыкаў і з такім мышленнем. Але, доктар, пры гэтым, наколькі я разумею, да халерышча тваіх калегаў тут вельмі паспяхова прыязджаюць і працуюць у Польшчы і іншых краінах, і ў выніку это класныя спецыялісты. Безумоўна, і ў Беларусі ёсць класныя спецыялісты. Ці гэта гісторыя пра іх матывацыю? Яны хочуць так развівацца? І так, безумоўна, тыя людзі, якія пераязджаюць з краіны, гэта, я не магу сказаць, што найбольш таленавітыя ці дасведчаныя, але больш актыўныя, чым сярэдні доктар. Вось. А актыўнасць гэта ўсё нават пры, калі аднолькавы ўзровень таленавітасці і ведаў параўноўваць, актыўнасць все роўна грае вялікую роль, таму што калі ты займаешься медыцынай, ты ўвесь час павінны паляпшаць свае веды, таму што медыцыне ўвесь час з'яўляюцца нейкія новыя лекі, новыя сродкі, новыя дадзеныя, і актыўнасць павінна прысутнічаць не толькі ў працэсы працы, а і ў паляпшэнні сваіх ведаў. І таму так, тыя, хто пераязджаюць, это людзі з павышанай, можна так сказаць, актыўнасцю, і яны маюць больш высокі ўзровень кваліфікацыі звычайнай, чым тыя, хто засталіся. Як ты лічыш, нягледзячы на тое, што з Беларусі ты з'ехаў 2 гады прыблізна таму, так? Што будзе адбывацца з беларускай медыцынай ў бліжэйшым часам? Праз её вось гэты вакуум, у якім яна існуе? Хутчэй за ўсё, мне так падаецца, што прынцыповых зменаў проста не будзе, а ўвесь свет будзе ісці наперад, а беларуская медыцына, яна закансерваваўшыся застаецца. То бок ніякай катастрофы, проста гэп, які будзе павялічвацца? Будзе павялічвацца, таму што медыцына, гэта частка, гэта вельмі навукаёмкая справа, так? Гэта лекі, гэта высокатэхналагічныя вмешальніцтвы, а навука, яна не можа быць нейкай лакальнай. Навука, яна міжнародная, і яна нема беларускай навукі, ці не ведаю, польскай навукі, ці нямецкай, так? Ёсць проста навука. Калі ты не знаходзішся ў міжнародным асяроддзі, калі ты не знаходзішся ў кантакце з калегамі, з іншымі лабараторыямі, універсітэтамі, то ты проста робішся адарваным ад рэальнасці. Я на белых халатах чытаў, што ў Беларусі лекар-псіхіятр вядзе на стаўку 25-30 чалавек. Так. У Польшчы Владзімір Пікерень дапамагае 8-12 пацыентам. Так. То бок гэта аб'ём працы, аб'ём часу, які ты прысвячаеш аднаму пацыенту, правильно? Так. То бок это гуманней, да? Дакладна. Менш часу ты... Ёсць нейкая дакументальная праца ў доктара, і атрымліваецца, што калі ў цябе вялікая колькасць пацыентаў, у Беларусі доктар вельмі істотную частку свайго часу павінны, нават часта большую у працоўным дні, прысвячаць дакументам, нешта запісваць у гісторыі, нейкія дзённікі, весці. І часу на тое, каб паразмаўляць з пацыентам, каб яму прысвяціць, проста няма. Мала, я б сказаў так. А ў такіх умовах яго больш. Ёсць вось гэта гісторыя, таксама легендарная, мне падаецца, в Беларусі, што няма вельмі не шмат лекараў, якія працуюць на адну стаўку. У цябе ў пэўны час, наколькі я разумею, 1,25 было.
Ну, было і 1,5, але ну, я намагаўся больш за там 1,5 не браць. Я працаваў в іншых месцах. Я доўгі час свайго жыцця, і мне падаецца, это вельмі паўплывала на мяне. Працаваў у грамадскай арганізацыі, якая дапамагае людзям спраўляцца з наступствамі ўжывання псіхаактыўных рэчываў, і гэта якраз дапамагло мне убачыць як бы свет і сістэму дапамогі вачамі кліента, які спажывае гэтыя паслугі медыцынскія, а не толькі з пункту гледжання медицинского специалиста. Угу. У Польши есть вот такая история за там 1,5 ставки, 2 ставки? Так, есть, безумовно. Доктары намагаюцца, при тым, што аплата нават на ставку у Польшчы істотна большая, чым у Беларусі. Істотна это, ну, какие лишбы? Да? Ну, в 4 разы. 4 разы больше зарабляе польскі медык? Ну, так. Обалдеть. То Беларусь это краіна з самымі таннымі медыкамі? Ну, не самыми, но... Ну, в регионе, напевно, самыми. Ну, глядзячы, якого памеру рэгіён браць, вось, калі параўноўваць там з Расіяй, Украінай, то, напэўна, беларускія, можа, і танней. Обалдеть. Наколькі гэта нармалёвая сітуацыя? Ну, не нармалёвая сітуацыя, і мы просто гэта бачым якраз за адтокаў дактароў з Беларусі. Ну, дактары галасуюць нагамі. Вось. Пры тым, што дактарам беларускім вельмі цяжка эміграваць, таму што беларускія дыпломы, беларуская сістэма медыцынскай адукацыі не адпавядае стандартам еўрапейскай. Вось. І розная колькасць гадзін на розныя прадметы, розны час спецыялізацыі па спецыяльнасцях, і трэба пацвярджаць свой дыплом в іншых краінах. Там у Еўрасавязе па-іншаму, калі чалавек атрымаў дыплом у Польшчы, ён можа паехаць у Германію працаваць, у Іспанію, куды заўгодна. Там дыплом паўсюль працуе. З беларускім дыпломам ёсць праблемы, але нават не гледзячы на гэтыя бар'еры, людзі ўсё роўна увесь час ад'язджаюць, таму што гэта вось гэты перапад якасці жыцця, як толькі ты пераязджаеш за мяжу. І, ну, безумоўна, пакуль ты пацвердзіш свае медыцынскія навыкі, гэта істотнае падзенне якасці жыцця, але калі ты ўжо пацвердзіў дыплом, гэта кампенсуе ўсе гэтыя страты. То бок ёсць дзеля чаго пакутаваць, так? Ну, так. Колькі чакаць, доктар? Залежыць ад таго, чаго чакаць. А чаго ты чакаеш? Я зараз чакаю сваіх дакументаў для легалізацыі ў Польшчы. Вось. Ну, пытанне таго, ці трэба проста як чакаць, так? Пасіўна чакаць ці актыўна чакаць, можна чакаць па-рознаму, і залежыць ад мэты, ці наколькі верагодна тое, чаго чакаеш. Вось. Не маю. Давай яшчэ класічнае пытанне задам. Што рабіць, калі чаканне дастала? Ну, пераключыцца на іншыя актыўнасці. На іншае чаканне, да? На іншае. Ну, не чаканне, трэба нешта рабіць, таму што проста сядзець і чакаць, ну, вось, гэта некалі мемны ждун, да, вось, ну, як бы, ягонае такое чаканне явно не прыбліжае вынік нейкі. Трэба нешта рабіць. Ты сказаў, што, ну, калі б Беларусь была чалавекам, то, хутчэй за ўсё, гэта чалавек у дэпрэсіі. Такая думка нарадзілася. Сыход ва ўнутраную эміграцыю – гэта адэкватная мера, калі ты разумееш, што нічога не можаш зрабіць? Гэта некая рэалізацыя тэхнікі бяспецы? Ну так, безумоўна, гэта адна з форм адаптацыі. То бок гэта норм, в гэтым няма нічога кепскага. Гэта нармальна. Ну, немагчыма ўвесь час адчуваць там пагрозу гэта свайму жыццю, сваёй бяспецы. Наша псіхіка адаптуецца да тых умоў, у якіх мы знаходзімся, а калі не адаптуецца, то гэта разбуральным чынам адбіваецца на функцыянаванне. Глядзі, калі у сучасным свеце, нават не кажучы пра беларускую сітуацыю, я разумею цалкам, што не все жывуць у гэтым кантэксце. Я, напрыклад, жыву, то бок я чытаю навіны, я пераймаюся за беларускіх людзей таксама. І калі мне дактары кажуць, што вам трэба не стрэсаваць, ці не здзек гэта, як можна не стрэсаваць у сучасным свеце, калі ты беларус? Ну, мне таксама падаецца гэта парада здзекам, таму што проста парадай змяніць немагчыма, так? Трэба і в такіх выпадках якраз вось гэта пытанне, калі чалавек сам не можа нейкім чынам зменшыць стрэс, то гэта
повод для того, каб пайсці да псіхатэрапeuта, да псіхолага, да коуча нават, для того, каб знайсці, што можна змяніць у сваім успрыняцці, ці як на нешта іншае пераключыцца, ці неяк так змяніць сваё жыццё. Бо Лявон Артурович не пеў пра тое, як чаканне даканала, а такое таксама можа быць. Жыццё маліны? Так, прычым розныя вельмі маліны. Могуць быць з іголкамі, могуць быць з чарвякамі, могуць быць спелыя, неспелыя, зялёныя, розныя. Як ты ўспрымаеш яго? Збольшага як смачныя. Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Таксама вялікі дзякуй стэндап-клубу «Локал» за тое, што пусцілі нас сюда паздымацца. Калі будзе магчымасць, калі будзеце ў Варшаве, заходзьце на іх імпрэзы, яны вельмі актыўна працуюць. Таксама, калі у вас будзе магчымасць, калі гэта бяспечна для вас, калі ласка, падтрымайце наш праект «Загляне сонца», ну і станьце супорцерамі, далучыцеся да каманды спонсорам. Мы будзем вам вельмі ўдзячны, гэта вялікая ацэнка нашай працы. Слава Украіне, жыве Беларусь, разыходзімся.